Саміт НАТО у Анкары. На што спадзявацца ўкраіне? Плюс 1 копейка. Белнафтахім анансаваў чарговае змяненне цэнаў на аўтамабільнае паліва. Год жанчыны, твар мужчыны. Прапаганда выпусціла новы мерч Лукашэнкі, прысвечаны беларускай жанчыне. Пра гэта, між іншага, у сённяшнім выданні «Аб'ектыву» з вамі Юлія Лапанова. Вітаю спадарства і запрашаю. Міністэрства абароны Беларусі распачало чарговыя вайсковыя зборы. Гэтым разам на мяжы з Украінай і Польшчай. Да канца месяца вайскова-абавязаных тэрытарыяльных войскаў Маларыцкага і Драгічынскага раёнаў будуць рыхтаваць да выканання задачаў згодна з іх прызначэннем. Раёны мяжуюць з Валынскай вобласцю Украіны. Сярод іншых мэтаў, пастаўленых перад удзельнікамі збораў, пытанне фармавання і дзеяння атрадаў народнага апалчэння ва ўмовах ваеннага становішча. А галоўная ўвага, паводле міністэрства, надаецца пытанням абароны, асабовага складу і аб'ектаў ад дронаў. Пасля паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну вайсковыя вучэнні рознага кшталту ў нашай краіне ладзяць практычна без перапынку. Чэргі на беларуска-расейскай мяжы з'явіліся не толькі на асноўным пераходзе на трасе М1, але і на глухіх дарогах. Аб'язджаць трасу ў тэматычных чатах раяць праз Дубровна і пункт пропуску Ляды на Віцебшчыне. Аднак на відэа, якое ў нядзелю з'явілася ў соцсетках, бачна, што і там ужо заторы. Аўтарка відэа мяркуе, што абрала няўдалы час для паездкі, бо едучы ў Беларусь раніцай, мяжу праехалі хутка, а вярталіся ў нядзелю ў дзень і захраслі ў чарзе. Пад відэа сабралася шмат каментароў, і аўтарка ў іх схавала. Многія лічаць, што праблема з чэргамі на мяжы абвастрылася, бо расейцы едуць у Беларусь у тым ліку па паліва, як і ў суседняй дзяржаве, у дэфіцыце. І адзначаюць, што бензін, прынамсі 95-й, знік на расійскіх запраўках на трасах з Масквы і Петербургу ў кірунку беларускай мяжы. Сярод іншых прычынаў шматгадзінных затораў карыстальнікі соцсетак называюць больш жорсткае правяранне з боку расійскіх памежнікаў. Іхныя беларускія калегі мяжу з Расіяй не кантралююць. Ну а самое ж аўтамабільнае паліва ад заўтра ў Беларусі падаражэе, паведамляе дзяржаўны канцэрн Белнафтахім. Цэны, як звычайна, падымуцца на 1 копейку. Паводле новых цэнаў бензін будзе каштаваць ад 2 рублёў 59 копеек за 92 до 2 рублёў 91 копейкі за 98. За літр дызельнага паліва ці 95-го бензіну давядзецца заплаціць 2 рублі 69 копеек. Папярэдняе падвышэнне коштаў адбылося 2 тыдні таму, тады паліва таксама падаражэла на 1 копейку. Сёлета гэта ўжо 3-е падвышэнне цэнаў, першае было ў сакавіку-красавіку. Тады паэтапна кошты паднялі на 7 копеек. Лукашенка зайшоў у казіно не ў той дзень, калі ставіў на выйгрыш Расіі ў вайне супраць Украіны. Але цяпер ён выдатна разумее наступствы далейшага ўцягвання ў вайну. Да і ў Украіне не трэба яшчэ адзін фронт. Пасля шэрагу ультыматумаў і пагрозаў высокапастаўленыя ўкраінскія палітыкі выступілі з міралюбівымі заявамі да Беларусі. Заявы прагучалі напярэдадні чарговага саміту НАТО. У турэцкай Анкары акурат сёння сабраліся лідары краінаў-чальцоў, якія будуць абмяркоўваць будучыню ваеннага блоку. На высокіх трыбунах прагучалі і тэмы Беларусі, падрабязней Зміцер Смак. Падар сёлетняга саміту прэзідэнт Турцыі Рэджэп Таіп Эрдаган асабіста сустрэў амерыканскага калегу каля трапу. Менавіта Эрдаган і Трамп актыўна крытыкавалі альянс. Але цяпер саміт НАТО ў Анкары праходзіць пад дэвізам абнаўлення «НАТО 3.0», і міністр абароны Турцыі запэўнівае партнёраў у вернасці. Турцыя мае моцныя пазіцыі ў НАТО 3.0, маючы разгорнутыя сілы, што дазваляе ўмацаваць флангі.
Трамп перад саммітам апублікаваў лічбы выдаткаў краінаў НАТО на абарону. Маўляў, штаты трацяць амаль $1 трыльён, а партнёры толькі дзесяткі мільярдаў. Менавіта выправіць фінансавую дыспрапорцыю – галоўная задача штатаў, заяўляюць чальцы амерыканскай дэлегацыі. I'm impressed with where we're headed. Just more is what I would say. If we can come out of this summit with a commitment to increase Віна defense spending знаходзіцца by у фінансавых. Партнёры ўжо дамовіліся Добре. давесці выдаткі на абарону да 5% ВУП да 2035 года. Для суседзяў Беларусі гэта не будзе складана. Напрыклад, Польшча і краіны Балтыі ўжо наблізіліся да гэтай лічбы і нават абышлі ЗША. Ёсць папярэдняя дамоўленасць вырабляць амерыканскія ракеты «Пэтрыят» у Еўропе паводле ліцэнзіі. Уладзімір Зяленскі са свайго боку прапанаваў краінам блоку супольную вытворчасць беспілотнікаў і агучыў ваенныя поспехі на украінска-расійскім фронте. У Расіі не засталося ніводнага буйнога нафтаперапрацоўчага заводу, які бы не пацярпеў ад удару. Пакуль расійскія НПЗ спыняюць працу, беларускія павялічылі пастаўкі паліва ў суседнюю краіну амаль у 3 разы. Праз гэта Зяленскі ўжо папярэджваў Беларусь пра магчымыя наступствы, а напярэдадні саміту НАТО даў інтэрв'ю Financial Times, дзе гаварыў пра Лукашэнку больш міралюбіва. Лукашенко зрабіў стаўку на ўсё або нічога. Ён зайшоў у казіно не ў той дзень. Ён быў упэўнены, што сарве джекпот, але ён нічога не сарваў. Калі ты ведаеш, што вайна не выйграная і цябе раптам яшчэ больш уцягваюць у гэтую вайну як саюзніка. Што ж, у яго дастаткова здаровага сэнсу, каб зразумець, што яго не варта ў гэта ўцягваць. Услед за Зяленскім з дээскалацыйнаю заявою выступіў і кіраўнік офісу прэзідэнта Ўкраіны. Паводле Кірыла Буданова, Менск чуе прапановы Кіева. Не трэба нам рабіць яшчэ аднаго ворага, не ў тым сэнсе, што мы самі нешта эскалюем. Тое, што яны нас пачулі, гэта вельмі правільны крок. Вайна з Украіною для іх завершыцца крахам. Таму што з аднаго боку Расія, якая будзе душыць у брацкіх абдымках і задушыць у такіх умовах да канца. А вось генеральны сакратар НАТО выказаўся скептычна наконт магчымасці Лукашэнкі штосьці вызначаць самастойна, бо Беларусь пад велізарным уплывам Расіі і паводле Марка Рута тое, што адбываецца ў Менску, натхнённае Путиным. Действия Путина сделают возможным падение и самого белорусского режима, если Беларусь будет втянута активно в войну. Именно поэтому Лукашенко пытается маневрировать. Он понимает, что Путин может просто банально потянуть его на дно. Магчымыя мірныя пагадненні Масквы і Кіева зробяцца тэмою перамоваў паміж Зяленскім і Трампам. Сустрэчу ўжо пацвердзілі ў Белым доме. Паводле украінскага прэзідэнта яшчэ адную тэмою маюць стацца пастаўкі амерыканскіх ракетаў для супрацьпаветранай абароны. Зміцер Смак, Белсад. Новыя больніцы, касмічныя тэхналогіі, лічбавізацыя і мільёны на экспарце паслуг. Беларускія медычныя чыноўнікі ўмеюць скласці статыстыку і паказаць жыццяздольнасць сваёй сістэмы. Аднак даследаванне рэальнага стану медыцыны незалежнага прафсаюзу медыкаў у партнёрстве з Баймедсол і праектам «Белыя халаты» паказала, што галіна знаходзіцца ў фінансавым і кадравым крызісе і трымаецца на гаманцах пацыентаў. Юлія Цяльпук працягне. Магнітна-рэзанансны і камп'ютарныя тамографы, дэнсітометр для выяўлення остеапарозу, біяхімічныя аналізатары і гэтак далей. Новая абласная больніца на Гарадзеншчыне ўжо месяц дыягназуе пацыентаў на высокім узроўні. А ў рэгіёнах у той жа час недахоп абсталявання вузкіх спецыялістаў. У выніку складаныя захворванні прапускаюць або выяўляюць позна. Пацыентам прыпісваюць больш простыя дыягназы і пра рэальныя хваробы не ведае нават Міністэрства аховы здароўя. Да такіх высноваў прыйшлі актывісты незалежнага прафсаюзу медыкаў і прывялі прыклад, чаму гэта небяспечна. На жаль, яны таксама не разумеюць. І таму, калі нават тут зараз там выдзел яшчэ 4 мільярды на Мінаховы здароўя, а куды гэтыя грошы? На кардыялогію, на пульманалогію, на неўралогію. Можа, увогуле нам трэба на травматалогію. І вось гэта самае найгоршае. Мы не разумеем, што адбываецца. Паводле Станіслава Салаўя хлусяць дзеля прыгожых справаздач, каб не пазбавіцца прэміяў. Гадавы заробак беларускіх дактароў летась складаў да 15 000 еўра ў эквіваленце. У Расіі 18 000, у Літве і Латвіі пад 50.
Польскія дактары зарабляюць у 4 разы больш і ў 7 разоў больш нямецкія. Даследаванне групы беларускіх актывістаў стану медычнай галіны показала, што ідэнтычная сітуацыя з гадавымі выдаткамі на аднаго пацыента. Аналізаваная паводле звестак за 23-24 год. Латвія абганяе Беларусь у 1,5 разу, Літва і Польша ўдвая, а Нямецчына ажно ў 4 разы. Да, хватает у нас недостатков, но мы отличаемся тем, что мы эти недостатки видим, во многом их искореняем, мы решаем проблемы. Прыклад эфектыўнасці вырашэння праблемаў сістэмы – нашыя сэрцы. Смяротнасць ад сардэчна-сасудзістых захворванняў у Беларусі пужае. 467 выпадкаў на 100 тысяч насельніцтва. У Расіі 395, у Польшчы 218, а ў Нямецчыне ўсяго 133. Гэта звесткі за 21 год. Але аўтары аналітыкі апублікавалі свежыя беларускія ўнутраныя дакументы, якія пацвярджаюць наяўнасць праблемы. Адэкватны спецыялісты, просто ў тых умовах нешта стварыць, перайначыць, гэта цяжка. Аховы здароўя, гэта ў ёй, на жаль, вымушаны балансаваць між двумя цэламі. Стварэнне прыгожай картынкі для престарэлага дыктатара, а только по-другому уже забота о громадянинах. Можно вспомнить хрестоматийный прыклад с Пинеевичем, калі ён пастанавіў маскі ўсё ж таки надеть, а яму сверху окрык маски снять, яшчэ і наганяй далі. Сістэма не рэфармуецца, але даражэе. Паводле звестак Сусветнага банку, траціна бягучых выдаткаў на ахову здароўя ідзе ад насельніцтва і іншых недзяржаўных крыніц, што сведчыць пра паступовае перакладанне фінансавага цяжару на пацыентаў. Юлія Цельпук, Белсат. На Пастаўшчыне больш за 400 чалавек памылкова залічылі ў базу так званых дармаедаў. Як паведамляюць праваабаронцы з Віцебскай вясны, мясцовая міліцыя правяла рэйды па месцах жыхарства 1500 грамадзян, унесеных у гэты спіс. Аднак пазней высветлілася, што прэтэнзіі ўладаў да амаль траціны з іх былі беспадстаўнымі. Аказалася, што больш за 200 чалавек паехалі працаваць за мяжу. Яшчэ амаль сотня апынулася ў спісе выпадкова, бо маюць працу, а яшчэ 20 тых, каго ўлады уважалі за дармаедаў, пенсіянеры або маюць цяжкія захворванні ці інваліднасць. Работнікі міліцыі не толькі правялі пераўлік, але і выдалі ўсім скіраванне ў раённую камісію ў справе працаўладкавання. У сярэдзіне чэрвеня Віцебская вясна паведамляла пра падобную акцыю міліцыі ў Бешанковіцкім раёне. Там таксама рэальных беспрацоўных аказалася значна менш, чым на паперы. Жанчына галоўная, як яна скажа, гэтак і мусіць быць. Пол першага анансаваў новы выпуск мерчу Лукашэнкі да года беларускай жанчыны. Ідэя нібыта народная і паўстала стыхійна. Аднак на лагатыпе партрэт Лукашэнкі, а ягоная цытата вырваная з прамовы пра штучнае апладненне. Чаму, нягледзячы на прыгожыя словы, дзяржава не паляпшае правоў і становішча беларусак, а новы прынт хутчэй ідэалагічны сюррэалізм. Валера Руселік. У год жанчыны цытата ад мужчыны. Прапагандысты Лукашэнкі абвясцілі пра абнаўленне мерчу з цытатамі свайго лідара. Гэтым разам калекцыю папоўніў выраз «Женщина главная. Как она скажет, так и должно быть». Ініцыятыву, прымеркаваную да афіцыйнага года жанчыны, падалі як народную і абсалютна стыхійную. Все акции и традиции Белорусского союза женщин всегда у нас рождаются снизу, когда мы понимаем, что они действительно подхватываются всеми женщинами, они для всех женщин важны. Наша героиня предложила организовать конкурс. Этот мерч и особые теплые слова главы государства. Вот он стал народной такой уже историей, чтобы она была поддержана женской теплой историей. И поэтому первый Ольга Сергеевна уже изобразила, собственно, и в нем и приехала. Цытата, ўзятая на мерч узбраення, прагучала 20 сакавіка падчас сустрэчы Лукашэнкі з працаўнікамі дзяржсмі. У прыватнасці гаворка зайшла пра штучнае апладненне. Женщина главное, как она скажет, так должно и быть. Ну вот как это вывалила мне эти проблемы. Их надо решить так, как она хочет. Эко? Да. За свои деньги, как хочешь, сколько хочешь, где хочешь. Эмбрионы за границей у тебя, ввози. Калі ж цытату не вырываць з кантэксту, то гучыць ужо крыху інакш, праўда? Ну і, дарэчы, чаму б не ўзяць на кашулькі і іншыя выказванні Лукашэнкі, які так любіць называць сябе жаночым прэзідэнтам?
У нас Конституция не под женщину. И у нас общество не созрело для того, чтобы голосовать за женщину, потому что у нас по Конституции президент обладает сильной властью. У нас президент не Литва. Там президент, вот была Даля Грибускайте, пришла, поулыбалась, посидела и пошла. Ни за что не отвечает, потому что там парламентская республика. У нас нет. Президентом будет мужик. У нас Конституция такая, что даже мужику тяжело нести эту ношу. А если ее загрузить на женщину, она рухнет, бедолага. А таму ці варта здзіўляцца, што ў новым лозунгу ад лукашэнкаўцаў жанчына гэта галоўнае, уласна жанчына не яна, а яно сярэдняга альбо ніякага роду. Такі вось падарунак ад мужика женшчына. Валер Руселік, Белсат. У Казахстане обнулили прэзідэнцкія тэрміны дзейнага кіраўніка рэспублікі Касым-Жамарта Такаева. Гэта вынікае з пастановы мясцовага канстытуцыйнага суда. Такім чынам, Такаев зможа зноўку балатавацца на прэзідэнцкі пост. Даты новых выбараў пакуль не абвяшчалі. Абнуленне сталася магчымым пасля ўвядзення з 1 ліпеня сёлета новай канстытуцыі Казахстану. У ёй, між іншага, прапісана, што адна і тая ж асоба не можа займаць пост прэзідэнта больш за адзін 7-гадовы тэрмін. Паводле меркавання суддзяў вышэйшай інстанцыі, гэта значыць, што тэрміны на пасадзе паводле папярэдняй канстытуцыі не ўлічваюцца. Новую канстытуцыю Казахстану распрацавалі летась за 22 дні, а прынялі на рэферэндуме сёлета ў сакавіку. Такаев займае пост прэзідэнта краіны з 2019 года. У гэтыя хвіліны на чэмпіянаце свету по футболе працягваецца матч Аргентыны і Егіпет. Лік сустрэчы на гэты момант 1-0 на карысць Егіпту. А напярэдадні мундыяль развітаўся з яшчэ адной вялікай легендай, атрымаў бадай самы гучны скандал плэй-офф. Падрабязнасці ў Руслана Ігнатовіча. Нават самыя вялікія аднойчы прайграюць часу. Учора ў Арлінгтане са слязамі на вачах поле пакідаў Крыштыяну Роналду. Магчыма, гэта быў не толькі апошні ягоны матч на чэмпіянаце свету, але і апошняя гульня за нацыянальную зборную Партугаліі. Іберыйскае дэрбі можна параўнаць з шахматнай партыяй найвышэйшага гатунку. Партугальцы траплялі ў папярэчыну, іспанцы адказвалі сваімі вострымі галявымі момантамі, а кошт адной памылкі быў занадта высокі. Вырашальны момант здарыўся на 91-й хвіліне. Іспанскі суперсуб Мікель Мерино выкарыстаў перадачу Феррана Торреса і адправіў партугальцаў дадому. Для 41-гадовага Крыштыяну Роналду гэта быў 27-й матч на чэмпіянатах свету. Рэкордны паказнік, амаль як у Мэсі, у скарбонцы якога 30 гульняў. Але галоўны кубак так і застаўся ягоную недасяжную марай. Роналду застаецца адзіным у гісторыі, хто забіваў на 6 мундыялях запар, але ў гэты вечар яго спыніў іспанскі брамнік Унай Сімон. Апошні паставіў рэкорд – 609 хвілінаў без прапушчаных галоў на турнірах такога рангу. Пасля матчу галоўны трэнер Партугаліі Роберто Мартинес таксама абвясціў пра свой сыход. Ён назваў Роналду футбольнай іконай і ўзорам сапраўднага прафесіянала. Такіх, як Крыштыяну Роналду, няшмат. І думаю, мы заўсёды будзем удзячныя за тое, што ён зрабіў на гэтым чэмпіянаце свету. Бо марай было выйграць чэмпіянат свету, ён аддаў усяго сябе, паказаўшы неймаверны прыклад, як капітан на поле. А таксама і на чалавечым узроўні, у раздзявальні, сярод гульцоў. Гэта тое, што, я веру, усе гульцы, уся каманда і трэнерскі штаб назаўжды прынясуць з сабой. І калі ў гульні Іспаніі і Партугаліі мы бачылі спартовую трагедыю, то матч Бельгіі і ЗША нагадваў палітычны трылер. За дзень да гульні ў штаб-кватэру ФІФА патэлефанаваў Дональд Трамп. Прэзідэнта ЗША абурыла дыскваліфікацыя форварда зорна-паласатых Фаларена Белагана. Вынік – беспрэцэдэнтны выпадак. ФІФА проста прыпыніла пакаранне, дазволіўшы гульцу выйсці на поле. Футбольны свет выбухнуў, бо ніхто не любіць, калі правіла гульні мяняюцца пад палітыкаў. Але ў Сіэтле справядлівасць перамагла. Бельгійцы разнеслі амерыканцаў 4-1. Шарль де Кетлярэ зрабіў дубль, а канчатковую кропку паставіў Ромелю Люкаку.
Пасля фінальнага свістка падапечныя Рудзі Гарсіі ўчынілі элегантны тролінг, пакідаючы гаспадароў турніру за бортам. Бельгійцы пачалі танчыць проста на газоне у стылі знакамітых перадвыбарчых рухаў Дональда Трампа. І ўжо за поўнач стане вядомы апошні ўдзельнік чвэрцьфіналу. У Ванкуверы а 23 гадзіне беларускага часу сустрэнуцца Швейцарыя і Калумбія. Руслан Ігнатовіч, Белсат. У аб'ектыве на гэтым уся інфармацыя, больш навінаў на старонцы Белсату і ў сацыяльных сетках нашага тэлеканалу. А інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзём разам з Віталем Бабіным. Вітаю спадарства. Сёння разам праглядаемся да новых заяваў генсека НАТО і прэзідэнта Украіны пра Беларусь і Лукашэнку. Запрашаем вас абмеркаваць гэтую тэму ў жывым эфіры разам з нашымі гасцямі. Ну і, канешне ж, будзем абавязкова удзельнічаць разам з вамі ў сённяшнім апытанні. Спадарства, далучайцеся, ўжо праз імгнення пачынаем. Пачнем з апошняй навіны. У Менску памёр пісьменнік Мікалай Чаргінец. Яму было 88 гадоў. Ён адзін з да сённяшняга дня жывых літаратараў, які меў статус народнага пісьменніка Беларусі. Нагадаю, што Мікалай Чаргінец раней служыў ва ўнутраных войсках, дакладней, быў супрацоўнікам унутраных справаў яшчэ за часамі БССР. Пазней перакваліфікаваўся ў пісьменніка і напісаў больш за 50 розных раманаў, выключна на расійскай мове. Зрэшты, пісьменнік увесь гэты час падтрымліваў дзеючую ўладу. У тым ліку пасля выбараў 2020 года застаўся на баку Александра Лукашэнкі. Ну, спадарства, чакаюць нас іншыя тэмы сёння да абмеркавання. Перадусім нагадаю, што вы можете ўдзельнічаць у нашым апытанні, якое знаходзіцца пад трансляцыяй у Ютубе. Оно ананімнае, таму бяспечнае. І сёння мы цікавімся такім меркаваннем, ці адчуваеце вы сябе ў бяспецы ў Беларусі. Варыянты адказу так, не, або хвалююся, што будзе вайна. Умоўна, не беспадстаўна мы вырашылі сёння правесці такое апытанне. Шмат якія выказванні палітыкаў еўрапейскіх, таксама украінскіх, уласна, кажуць пра тое, што ёсць падставы пераймацца, а можа быць наадварот, падставы для аптымізму. Сёння пра гэта пагаворым у студыі Белсат з нашым экспертам. Ну, а пакуль, уласна, першая тэма, і мы б хацелі б звярнуцца, канешне, да саміту НАТО 36-га з ліку, які распачаўся ў Анкары. Сабраў ён лідараў усіх 32 краінаў альянсу, і галоўная тэма падтрымання Украіны, нарошчвання вытворчасці ўзбраенняў і ўзмацнення бяспекі Еўропы. Не абышлося і без Беларусі, ролю якой у вайне супраць Украіны асобна закрануў генеральны сакратар НАТО Марк Руте. Не варта быць наіўнымі датычна ролі, што адыгрывае Беларусь. Яна пад велізарным уплывам Расіі, Масквы. Таму я мяркую, што тое, што адбываецца ў Менску, у значнай ступені, калі можна так выказацца, натхнёнае Пуціным. Першы дзень саміту адкрыў форум абароннай прамысловасці НАТО. Кіраўнікі дзяржаваў, прадстаўнікі ўраду і абароннага бізнесу абмяркоўваюць павелічэнне вайсковых выдаткаў да 5% ВУП, развіццё вытворчасці ўзбраенняў і ўмацавання супрацы паміж саюзнікамі. Адной з галоўных тэмаў саміту застаецца падтрыманне Украіны. Прэзідэнт Уладзімір Зяленскі ўжо паведаміў, што найбліжэйшым часам плануе абмеркаваць з прэзідэнтам ЗША Дональдам Трампам паскарэнне паставак ракетаў для сістэмаў супрацьпаветранай абароны «Пэтрыят». Таксама Кіў прапануе партнёрам супольна развіваць вытворчасць беспілотнікаў і паскорыць стварэнне еўрапейскай сістэмы супрацьракетнай абароны. Ці сапраўды існуе рызыка новых правакацыяў на ўсходніх межах альянсу? І наколькі НАТО сёння гатовае да такога развіцця падзеяў?
Пра гэта мы пагаварылі з прафесарам універсітэту Генту Тымам Газброўкам, які лічыць, што маштабны напад Расіі цяпер малаімаверны, аднак не выключае гібрыдных правакацыяў, у тым ліку з выкарыстаннем беларускай тэрыторыі. Глядзіце інтэрв'ю з Бельгіі нашага корэспандэнта Алеся Селіча. Галоўная падзея гэтага тыдня, а калі казаць пра пытанне еўрапейскай бяспекі, то і, напэўна, і ўсяго года гэта саміт НАТО ў Турцыі, які пачаўся сёння. Зразумела, што галоўныя пастановы будуць прынятыя заўтра. Але ўжо сёння, што вы можаце сказаць пра асноўныя пункты парадку дня і вашыя чаканні? Фармальна, думаю, на парадку дня тры галоўныя тэмы. Па-першае, гэта вайсковыя выдаткі. Еўрапейскія краіны хочуць паказаць, што за апошні год яны значна павялічылі абаронныя выдаткі. Па-другое, гаворка пойдзе пра абаронную прамысловасць, у тым ліку пра абаронную прамысловасць НАТО, якую неабходна ўмацоўваць. Па-трэцяе, будуць абмяркоўваць падтрымку ўкраіны. Гэта афіцыйны парадак дня, але, вядома, будзе і шмат нефармальных размоваў. Адна з найважнейшых нефармальных тэмаў, ці ўдасца трымаць Трампа пад кантролем, ці не зробіць ён нейкіх заяваў, якія могуць падарваць НАТО. Таму фармальна гаворка будзе ісці пра гэтыя тры тэмы, але насамрэч усе будуць найперш сачыць за Трампам, ці ўдасца ўтрымаць яго пад кантролем. Дональд Трамп, нягледзячы на прагнозы пра ягоную магчымую адсутнасць, усё ж такі прыехаў в Анкару. Сёння шмат гавораць пра тое, што галоўным палітычным пытаннем саміту станецца не толькі Расія ці Украіна, але і будучыня ролі Злучаных Штатаў у НАТО. Наколькі, на вашу думку, еўрапейскім саюзнікам удаецца захаваць давер і адзінства з адміністрацыяй Дональда Трампа? Чаго вы чакаеце ад пазіцыі ЗША па выніках гэтага саміту? З моманту вяртання Трампа да ўлады стала вельмі цяжка прагназаваць паводзіны Злучаных Штатаў. Напярэдадні саміту мы фактычна ўбачылі два абліччы Дональда Трампа, ці, калі хочаце, дзве Амерыкі. З аднаго боку з'явіўся праект выніковай дэкларацыі, у якім Злучаныя Штаты разам з усімі саюзнікамі з НАТО пацвярджаюць жалезную, непахісную гарантыю выканання артыкулу 5. Гэта азначае, што ў выпадку нападу на тэрыторыю НАТО будзе дадзены жорсткі адказ. Але з іншага боку мы ўбачылі туіт Дональда Трампа, у якім ён фактычна задаўся пытаннем, чаму ЗША мусяць і далей гэтак шмат укладаць у НАТО, калі альянс не падтрымлівае Амерыку ў пытанні Ірану. Таму цяпер галоўнае пытанне, якую з гэтых дзвюх Амерык мы ўбачым. Магчыма, Трамп ізноў зробіць вельмі жорсткія заявы, але не выключана і тое, што мы ўбачым адзінства. Wall Street Journal піша, што галоўная праблема НАТО цяпер ужо не ў тым, каб знайсці грошы на абарону, а ў тым, каб ператварыць гэтыя грошы ў рэальныя ўзбраенні, боепрыпасы і баяздольныя арміі. Наколькі вы згодныя з такой ацэнкаю? Што ёсць сёння галоўным слабым месцам еўрапейскай абароны? Фінансаванне, магчымасці абароннай прамысловасці ці недахоп вайскоўцаў? Так, я думаю, гэта сапраўды так. Найбольшая праблема цяпер ператварыць фінансавыя сродкі, якія еўрапейскія краіны ўсё больш вылучаюць на абарону, у рэальныя вайсковыя магчымасці. І гэта залежыць ад многіх фактараў. Перш за ўсё, пастаўкі вайсковай тэхнікі заўсёды займаюць шмат часу. Нельга проста пайсці ў супермаркет і купіць, напрыклад, знішчальнікі F-35. Акрамя таго, еўрапейская абаронная прамысловасць пакуль не здольная вырабіць усё неабходнае. Прамысловых магутнасцяў недастаткова, каб своечасова выканаць усе ўжо размешчаныя замовы. Таму на іх нарошчванне таксама патрэбны час. Але ёсць яшчэ адна важная прычына. Еўрапейцы ў значнай ступені страцілі навыкі тэрытарыяльнай абароны. Шмат гадоў яны рыхтаваліся да іншых місіяў, аперацыяў за межамі тэрыторыі НАТО, міратворчых місіяў, кароткіх аперацый, як у Лівіі, або працяглых, як у Афганістане. Аднак для абароны сваёй тэрыторыі ад расейскага ўварвання патрэбныя зусім іншыя веды, навыкі і магчымасці. Іх аднаўленне таксама патрабуе часу. Таму гэта яшчэ адна прычына, чаму пераўтварэнне фінансавых сродкаў у рэальныя вайсковыя магчымасці адбываецца не адразу.
Reuters паведамляе, што паводле праекту выніковай дэкларацыі саміту, ухваленага амбасадарамі НАТО ў мінулую пятніцу, саюзнікі маюць намер вылучыць Украіне 70 мільярдаў еўраў вайсковай дапамогі сёлета ў 2026 годзе і не меншую суму ў 2027. Украіна ўжо паказала, што характар сучаснай вайны імкліва змяняецца і ўсё большую ролю адыгрываюць беспілотнікі. Як вы чакаеце, ці зменяцца прыярытэты вайсковай дапамогі? Ці будзе НАТО рабіць стаўку найперш на развіццё беспілотных тэхналогіяў і сродкаў супрацьдзеяння ім, а не на традыцыйныя віды ўзбраенняў? За першыя 4 сёлетнія месяцы еўрапейскія краіны накіравалі ўкраіне 1 мільярд 600 мільёнаў еўраў менавіта на беспілотнікі. Тады як за ўвесь 2022 год гэтая сума склала толькі 400 мільёнаў. Гэта значыць, што ўсяго за 4 месяцы на беспілотнікі было вылучана ў 4 разы больш сродкаў, чым за ўвесь першы год вайны. Аднак гэта не азначае, што традыцыйныя віды ўзбраення страцілі сваё значэнне. Такія сістэмы, як супрацьпаветраная абарона, батарэя Пэтрыят або боепрыпасы па-ранейшаму вельмі важныя. Таму еўрапейская падтрымка, як і падтрымка НАТО, будзе ўключаць як новыя магчымасці, звязаныя з беспілотнікамі, так і традыцыйнае ўзбраенне. На папярэднім саміце НАТО ў Гаазе адной з галоўных пастановаў сталася абавязанне саюзнікаў павялічыць выдаткі на абарону да 5% ВУП да 2035 года. Як вы мяркуеце, наколькі гэтая пастанова ўжо сёння робіць альянс мацнейшым? І ці можна казаць, што яна ўжо пачынае рэалізоўвацца на практыцы? Мы ўжо бачым, што выдаткі на абарону павялічыліся ва ўсіх дзяржавах-чальцах НАТО. Акрамя таго, шэраг краінаў, асабліва ва ўсходняй і паўночнай Еўропе, ужо маюць выразны план, як дазволіць ім выйсці на ўзровень 3,5% ВУП на абаронныя патрэбы. Гэта сведчыць пра рэальны прагрэс. Аднак унутры НАТО ўсё больш праяўляецца падзел паміж краінамі ўсходняй і паўночнай Еўропы і дзяржавамі паўднёвай, цэнтральнай і заходняй Еўропы. У Бельгіі, дзе мы цяпер, урад пакуль не гатовы павялічыць выдаткі на абарону больш як на 2% ВУП. У доўгатэрміновай перспектыве гэта, відаць, прывядзе да таго, што адныя краіны НАТО стануць значна мацнейшымі ў вайсковым плане і будуць сапраўды гатовы адбіваць расійскую агрэсію, а іншыя змогуць значна менш укладацца ў калектыўную абарону. Таму можна сказаць, што частка краінаў НАТО сапраўды упэўнена рухаецца да ўзроўню 3,5% выдаткаў на абарону, але гэта пакуль далёка не агульная тэндэнцыя для ўсіх чальцоў альянсу. Але ж унутры НАТО ёсць вельмі розныя краіны. Адна рэч Нямецчына, Францыя ці Вялікая Брытанія з іх магутнай эканомікай і развітай абароннай прамысловасцю. І зусім іншыя невялікія краіны Балтыі, якія ўжо сёння гатовыя выдаткоўваць на абарону 5% ВУП, але аб'ектыўна маюць значна меншыя рэсурсы. Наколькі справядлівым і эфектыўным уважаецца адзіны крытэрый у 5% ВУП для ўсіх саюзнікаў? Сам па сабе гэты паказнік, вядома, не дае поўнай карціны, але ён ёсць добрым арыенцірам. Ён дазваляе параўноўваць краіны паміж сабой і бачыць, наколькі сур'ёзна яны ставяцца да павелічэння выдаткаў на абарону. Гэта дае таксама і магчымасць сказаць краінам, якія выдаткоўваюць недастаткова, чаго яны мусяць рабіць болей. Але, вядома, большыя выдаткі самі па сабе яшчэ не азначаюць лепшых вайсковых магчымасцяў. Напрыклад, ёсць краіны такія, як Славенія, якія займаюцца тым, што можна назваць абарончым адмываннем, калі ў вайсковы бюджэт уключаюцца выдаткі, якія насамрэч не маюць непасрэднага дачынення да абароны. Гэтыя сродкі мусяць ператварыцца ў рэальныя вайсковыя магчымасці. Апошнім часам усё часцей з'яўляюцца паведамленні і нават спекуляцыі пра тое, што Расія нібыта рыхтуе правакацыю з уводам абмежаванага кантынгенту сваіх войскаў на тэрыторыю Польшчы. Наколькі, на вашу думку, такі сцэнар увогуле магчымы? І якую рэакцыю НАТО варта чакаць з улікам 5-го пункту паўночна-атлантычнай дамовы? Чаго, на мой погляд, дакладна не варта чакаць да гэта маштабнага звычайнага нападу Расіі. Пакуль Расія завязла ва ўкраіне, у яе, на мою думку, няма магчымасцяў адначасова атакаваць яшчэ і Польшу. Аднак цалкам магчымыя гібридныя атакі. Гэта могуць быць беспілотнікі, якія парушаюць мяжу, дыверсіі супраць крытычнай інфраструктуры або кібератакі. Не выключаны і сцэнар, пра які апошнім часам усё часцей гавораць. Невялікая група расійскіх, магчыма, разам з беларускімі вайскоўцаў можа перайсці
перайсці польскую мяжу, але іхнай мэтай будзе не захоп польскай тэрыторыі. Хутчэй за ўсё, пасля прагучаць тлумачэнне, што гэта адбылося выпадкова. Маўляў, памыліўся GPS-сігнал, або яны шукалі расійскіх вайскоўцаў, якія, маўляў, пацярпелі пры катастрофе верталёта. Расія заўсёды будзе сцвярджаць, што гэта было ненаўмысна. Расія імкнецца дзейнічаць так, каб не справакаваць адкрытай вайны. А НАТО, перш за ўсё, прызначаная для адказу на звычайную або ядравую агрэсію у адпаведнасці з артыкулам 5, а не на такія правакацыі. Таму альянсу складана вызначыць, як адзіным фронтам на іх рэагаваць. На мою думку, адказ мусіць быць вельмі жорсткім. Калі расійскія вайскоўцы з'явяцца на тэрыторыі Польшы, гэта можа азначаць яшчэ большую падтрымку ўкраіны, узмацненне санкцыяў супраць Расіі або дадатковае размяшчэнне войскаў на польска-беларускай мяжы. Але галоўнае, НАТО мусіць адзіна і вельмі выразна паказаць: вось мяжа, і мы не дазволім яе парушаць. Спадарства, працягнем абмяркоўваць гэтую тэму. На сувязі дырэктар Украінскага інстытуту палітыкі Руслан Бортнік. Спадар Руслане, добрый вечар. Дзякуем, што далучыліся да эфіру. Добрый вечар. Скажыце, вось калі мы адштурхнемся да гэтай свежай заявы генеральнага сакратара НАТО Марка Руты пра тое, што не будзем наіўнымі адносна ролі Беларусі, гэта ўсё-такі такі больш палітычны сігнал Менску, ці ўсё ж такі у альянса ёсць нейкая інфармацыя, якую яны не раскрываюць, і сапраўды варта да гэтага паставіцца сур'ёзна? На жаль, я не володію білоруською, якою вам краще відповідати, українською чи російською? Як вам буде завгодно, як вам приємні, так і відказуєте. Українською приємно, але якщо вам буде зрозуміло. Звісно. Я думаю, нашим глядачам зрозуміла українська мова так само. Добре. Я думаю, що все ж таки напруження на східному фланзі НАТО безумовно відчувається, тому що ми чудово розуміємо, що Білорусь недостатньо суверенна і самостійна для того, щоб приймати багато рішень, що стосуються безпеки. І в якийсь момент вона може бути втягнута в війну, протистояння навіть проти волі Лукашенка чи його оточення, для якого дійсно це втягнення в війну, це загроза втрати влади в кінцевому результаті. Але ми бачимо, після придушення протестів в Білорусі, ми чудово розуміємо, що силовий блок Білорусі в значній мірі знаходиться під впливом Російської Федерації. І ми розуміємо, що Лукашенко не може бути вічно головою держави, ми всі люди, ми всі смертні. І ми розуміємо, що в певний час, якщо Росія прийме рішення, що їй потрібне посилення гібридного протистояння, їй потрібна додаткова загроза для тиску на НАТО, на країни Європи, то Білорусь може бути використана в цьому процесі. НАТО це усвідомлює в якійсь мірі. НАТО, ми бачимо, регулярно проводить військові навчання на кордонах Білорусі і в Польщі, і в країнах Балтики. І тільки що нещодавно завершились, здається, «Скажений кабан» називалося навчання. Можу помилитися трошечки з назвою, з перекладом цього навчання. Працює тривала операція «Істрин Східний страж», це комбінована операція країн НАТО. Але ризики ці залишаються, і незважаючи на те, що я думаю, що сам Лукашенко не прагне в ніякому разі стати частиною цієї війни, розуміючи свою стратегічну вразливість, розуміючи прозорість території Білорусі для українських збройних сил, але все одно Білорусь може стати частиною протистояння. Але тое, што спадар Рута адзначыў, што Мінск цалкам пад уплывам Расіі, для Беларусі гэта добры знак ці кепскі, бо з аднаго боку нібыта такім чынам еўрапейская сістэма НАТО здолее неяк выцягнуць Беларусі, заліваць ад Крамля, а можа наадварот гэта азначае, што ў выпадку нейкіх пагрозаў, наступстваў, то НАТО будзе рэагаваць у дачыненні да Беларусі таксама, як і да Расіі. На вашу думку, як? Я думаю, що залежність в будь-якому разі це погано. Тому що що означає залежність чи вплив? Це означає, що ти не можеш приймати всі рішення, які відповідають твоїм національним інтересам. І ти можеш бути втягнутий в чужі ігри. Саме тому я думаю, що безумовно сьогодні Росія гарантує безпеку Білорусі, в тому числі ядерну, але разом з тим присутність Росії в Білорусі робить Білорусь частиною великої, складної, часто кривавої геополітичної гри, що ми спостерігаємо і в Україні. І тому в ситуації, коли, знаєте, змагаються між собою великі держави, краще стояти збоку, в осторонь, краще взагалі не брати участь в цих процесах. Заява Рюте
Я думаю, що вона має місце. Ця залежність Білорусі від Росії не є абсолютною. Це треба розуміти. У Білорусі є свої еліти, але ця залежність дуже є серйозною, особливо в сфері безпеки, особливо в сфері гарантій ядерної безпеки, в значній мірі в частині економіки. І навіть на прикладі останньої кризи, яка виникла між Україною і Білоруссю, коли Україна фактично давала зрозуміти, що вона готова вжити заходів для того, щоб Білорусь перестала допомагати нанесенню ударів дронами по українській території. Ми бачили реакцію президента Білорусі чи лідера Білорусі, який спочатку поїхав до Москви, а потім поїхав до Пекіну. От балансування між Москвою і Пекіном – це все, що на сьогодні залишається для Білорусі, для уряду нинішнього Білорусі. І в цій мірі, в цій ситуації, мені здається, можливо, було б корисно Європі так робити це саме, що робить США, створювати інші вікна можливості для діалогу з білоруським керівництвом, що будь-який діалог між Європою і Білоруссю, між США і Білоруссю знижує вплив Росії на Білорусь і потенційно, можливо, наближає час, коли ця країна буде більш суверенна і не буде складати загрози ні для України, ні для східного флангу НАТО. Разом з тим Лукашенко поставив не на того пераможцу. Президент України Владимир Зеленський в інтерв'ю Financial Times оцінив роль афіційного Мінську у війні, порівнявши білоруського керівника з гульцом, який прийшов у казино у няўдалы дзень. Давайте послухаем і вернемся до нашай размовы. Ён зайшоў у казино не ў той дзень. Ён быў упэўнены, што сарве джекпот, але ён нічога не сарваў, калі ты ведаеш, што вайна не выйграная і цябе раптам яшчэ больш уцягваюць у гэтую вайну як саюзніка. Што ж, у яго дастаткова здаровага сэнсу, каб зразумець, што яго не варта ў гэта ўцягваць. Спадар Руслан, чаму, як вы лічыце, прэзідэнт Украіны вырашыў параўнаць Лукашэнку з гульцом у казино, які планаваў сарваць джекпот, маючы на ўвазе там Кіеў за 3 дні паставіў на Расію, но не атрымалася. Ну, дійсно, лідер Білорусі кілька разів на початку війни заявляв, що в Україні немає жодних шансів, Україна має здаватися, капітулювати. Очевидно, він прорахувався, так само, як і російське керівництво, і про цей прорахунок нагадує йому президент України для того, щоб він не вчинив новий прорахунок. Україна сьогодні збільшила тиск на Білорусь, це теж очевидно, тому що Білорусь намагається в черговий раз позиціонувати себе як посередник, а Україна, нагадуючи і про білоруські ретранслятори, і нагадуючи про ту роль, яку зіграла Білорусь вторгнення в Україну, коли саме 24 лютого 2022 року російські війська на Київ пішли, вторглися з білоруського напрямку. І ту роль, яку грає досі Білорусь, постачаючи паливно-мастильні матеріали, постачаючи продукцію військово-промислового комплексу до російської армії. Все це, звичайно, не сприяє тому, щоб Білорусь була посередником, була якимось мостом між Росією і Заходом, що іноді виглядає Росія і США намагаються створити. Білорусь залишається зоною транзиту товарів і послуг, не тільки російських, але і китайських в значній мірі. Подивіться на об'єми торгівлі, ті ж самі контейнери, їхніх перевозок, наприклад, між Білоруссю і Польщею. Дуже цікаві дані. І Україна тисне на Білорусь, що визначайтеся, або ви посередники, ви заробляєте на світовій торгівлі, або ви союзник Росії, тоді до вас буде таке ставлення, як до Росії. І це буде ваша помилка, така сама помилка, як і було помилкою дозволити російській армії вторгнутися на територію України зі своєї території у 2022 році. Ну, Владимир Зеленскі, Україна, пагаджуся, узмацніла ціск на рэжым Лукашэнкі цяпер, але пакуль гэта ультыматумы, пакуль далей за нейкія словы не заходзяць. У тым жа інтэрв'ю Financial Times Владимир Зеленскі сёння згадваў, што ў Расіі фактычна не засталося НПЗ, якія б маглі забяспечваць нармальна бензінам патрэбы Расіі за удараў дронаў. Але Беларусь у той жа самы час павялічыла ў 3 разы пастаўкі паліва ў Расію. Ці вось такое нарошчванне паставак, працяг паставак можа спрычыніцца да таго, што Украіна перастане проста ставіць ультыматумы, а пяройдзе да дзеянняў? Ви мені ставите надзвичайно складне запитання. Мозирський НПЗ, який ключовий виробник паливно-мастильних матеріалів в Білорусі, він знаходиться надзвичайно близько до українських кордонів.
надзвичайно близько. Вся територія Білорусі прозора. Ну, якщо Україна буде вважати, що Білорусь буде діяти ворожим чином стосовно України, то я думаю, що відповідь обов'язково буде. Крім того, ми чудово розуміємо, що Білорусь має досить таки сильну і помітну опозицію, і не тільки політичну, але й військову, той же самий полк Калиновського в Україні, що створює поле для різного роду непрямих дій у разі, якщо позиція Білорусі стосовно України буде ворожа. І в частині НПЗ, і в частині роботи військово-промислового комплексу, і в частині роботи ретрансляторів. Хоча ми бачимо, що все ж таки президент України після висунутого ультиматуму тиждень для того, щоб виключити білоруські ретранслятори, через 3 дні заявив про те, що вони вимкнені. Це такий знак з боку України, що Україна не збирається найближчим часом вдаватися до якихось військових дій, силових дій стосовно Білорусі, але стратегічна криза зберігається. Поки війна не завершена і поки вплив Росії в Білорусі тільки зростає, ризики в цілому білорусько-української війни поступово, на жаль, в стратегічному розрізі також зростають. Але пакуль у Києві не бачать безпосередньої пагрози з боку Білорусі, кіраўнік Офісу президента України Кирило Буданов заявив, що Мінськ адрэагаваў на папярэджанне украінскага боку, а адкрыццё новага фронту цяпер выглядае малаверагодным. Давайте послухаем, вернемся до розмови. Судячи з цього, почув, але в принципі я більш спокійно відношуся до питання Білорусі. І не треба нам робити ще одного ворога. Я не в тому сенсі, що ми самі щось там ескалюємо чи перебільшуємо. Ні. Але в принципі мати ще одного ворога і ще одну зону бойових дій нам точно не вигідно. Те, що вони нас почули, це дуже правильний крок. Ну, напевно, така пазіцыя менавіта пасля таго, як сапраўды пачуў Лукашенко Владимира Зеленскага. Тым не менш, Владимир Зеленскі увесь гэты час нагадвае пра тое, што пагроза ўварвання з боку Беларусі альбо удзелу Беларусі ў вайне застаецца. Пры гэтым Кирило Буданов кажа пра тое, што гэта малаверагодны сцэнар, гэта для балансу, ці гэта такі вось палітычны больш ціск на афіцыйны Мінськ. Як ви це розглядаєте? Треба розуміти, що передусім, що Кирил Буданов, ще будучи керівником Головного управління розвідки України, сформував дуже такі стійкі, міцні професійні стосунки з Білоруссю. І саме через на кордоні України і Білорусі регулярно відбуваються обміни полоненими між Україною і Росією, тілами загиблих солдат. Відбувається різного роду реалізація домовленостей між сторонами війни, між Україною і Росією. В цій частині Білорусь відіграє дійсно роль такого собі посередника, і сформовані ті стійкі стосунки. І Кирил Буданов якраз одна з тих фігур в Україні, яка має стійкі контакти і вихід на білоруське керівництво, і говорить, мабуть, від України з білоруським керівництвом. Дуже вірогідно, і в його оточенні ще є, і ще були люди, які мали дуже тісні зв'язки з білоруським керівництвом. Сьогодні очевидно, що таким чином голова Офісу президента України дає сигнал стосовно того, що Україна не налаштована вороже стосовно Білорусі, вона не вбачає необхідності, не планує якихось військових акцій чи ворожих дій стосовно Білорусі. Вона хотіла б мати більш стабільніші, спокійніші і професійніші стосунки з цією країною і не бажала б її втягнення в війни, тому що, відверто кажучи, ми розуміємо, що білоруська армія невелика, її сила відносно невелика, хоча ще існує можливість мобілізації. В Білорусі, в принципі, непогано поставлена служба підготовки резерву. Білорусь може збільшити різко свою армію в кілька разів, але навіть ця не дуже гарно підготовлена армія, не дуже сучасна армія, не дуже велика армія на фоні перенапруження сил України на Східному і Південному фронті може створювати проблеми для України, розтягуючи резерви, розтягуючи сили, і тому відкриття другого фронту чи третього фронту не в інтересах України. Саме з цього мотиву Україна навіть не розпочала військову операцію і стосовно невизнаного Придністров'я, з яким Україна напряму межує, де напряму знаходяться російські солдати. Звичайно, там є фактор ще територіальної цілісності Молдови і дозволу від молдовського керівництва, але і фактор того, що просто Україна і так знаходиться в перенапруженому стані, і ще одного ворога, ще одного фронту
фронту для України не хотілося би мати, і тому, мабуть, от така йде риторика. Мені ще видається, що Україна з Білорусі досягнули якихось неформальних так технічних домовленостей за кулісами, які ми зараз не знаємо, ну чи не хочемо про них говорити. Тому що різко відбулася розрядка між сторонами. Крім того, фактор Китаю, який вступив в цю ситуацію, передав сигнали сторонам, теж зіграв свою роль. Ризик тактичної ескалації чи війни України-білоруської в найближчі місяці, він значно знизився. Хоча стратегічно, повторююся, ризик поступово продовжує рости. Можа быць, Лукашенко і украінскае кіраўніцтва сапраўды нейкую дамоўленасць тэхнічную абгаварылі, абмеркавалі. А як вы ацэньваеце магчымасці той жа Масквы распачаць вось гэты другі фронт з тэрыторыі Беларусі, бо Расія цяпер не мае перавагі ні ў паветры, а не на зямлі, праблемы з палівам. Можа, проста Лукашенко даў назад таму, што ў Масквы няма цяпер такіх рэсурсаў і патрэбная паўза нейкая? Можливо, в Москві теж немає цих ресурсів на розтягування фронту, хоча Москва продовжує розтягувати фронт. Нагадаю, що протягом цього року фронт далі потягнувся в Харківській, Сумській області. Головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський заявив, що Росія планує розпочати бойові дії в Чернігівській області, можливо, наступ навіть на Київ. Але сил не вистачає. Якби в Росії була б ще одне угруповання, хоча б 100 тисяч осіб, воно б наступало давно на Київ. І навряд чи Лукашенку вдалося повністю протидіяти цьому бажанню Росії. Але цих сил не вистачає. Разом з тим, хід війни складніший, ніж нам видається. Україна сьогодні має певну тактичну перевагу лише в дронах, в діпстрайк і мідлстрайк. Разом з тим перевага в авіації, в ракетах залишається повністю на російському боці. І ми бачимо, як це відображається на житті Києва. Лише за тиждень за останній загинуло понад 50 мирних мешканців в місті Києві. Більше того, і на фронті дуже повільно, вкрай криваво, страшно затратно, але російська армія продовжує прогризати якісь українські порядки, захоплювати якісь позиції. Ситуація залишається складною. Вона не така, можливо, виглядає сьогодні складна, і вже не така безапеляційна, не така стратегічно небезпечна для України, як вона була в 2025 чи 2024 роках, коли Росія наступала швидше, більше. Ну, але все рівно поки що фінального перелому в війні не відбулося. Якщо Україна зможе втримати цю перевагу в мідл-діп-страйках хоча б ще з півроку і більше, тоді це безумовно почне впливати на російську військову логістику, і тоді ми, можливо, побачимо результати на фронті. Але поки ситуація складна, і ми маємо дуже контроверсійні тренди на фронті, і для того, щоб втримати цю перевагу в Україні, посилити позитивні тренди, потрібно збільшення військової допомоги в Україні, потрібні додаткові зусилля західних союзників. Ну, про це зараз український президент і веде перемовини під час саміту НАТО в Туреччині. Руслан, дзякуй вялікі за ваш аналіз, за гэтую размову. Нагадаю, спадарства Руслан Бортнік, дырэктар Украінскага інстытуту палітыкі, быў з намі на відэасувязі. Ці гатовы Лукашенко пайсці на тое, каб адкрыць другі фронт у вайне з Украінаю, Белсату апавёў кандыдат палітычных навук, эксперт у міжнародных стасунках Станислав Желиховский. Давайте послушаем. Готов были Лукашенко пойти на то, чтобы открыть этот второй фронт, потому что последствия могут быть катастрофическими для белорусского режима, для самого Лукашенко и для страны в целом, потому что мы должны понимать, что на самом деле, если говорить о тех возможностях, которые имеют место быть у Беларуси в милитарном плане, их недостаточно для того, чтобы, скажем так, повлиять на ситуацию, связанную с войной в целом, потому что все-таки, если мы говорим о белорусских войсках, если мы говорим именно о втягивании белорусской армии, они не подготовлены для каких-то военных операций. Также в Беларуси нет поддержки среди граждан таких вот действий. И, конечно же, мы должны также четко подчеркнуть то, что Украина имеет больше возможностей в контексте дальнобойных ударов по территории Беларуси. І да іншых тэмаў у нашым выданні. Маштабныя лясныя пажары ахапілі Каталонію на поўдні Іспаніі. Десяткі тысяч чалавек былі вымушаныя пакінуць сваё жыллё праз імклівы распаўсюд агню.
Улады абвясцілі найвышэйшы ўзровень пажарнай небяспекі, а ратавальнікі працягваюць барацьбу з полымем, якое ў асобных раёнах застаецца некантраляваным. Далей без каментара. Роўна 26 гадоў таму ў Беларусі знік відэааператар Дмітрый Завадскі. Ён паехаў у Менскі аэрапорт сустракаць свайго калегу Паўла Шарамета і дадому ўжо не вярнуўся. Ягонае цела так і не знайшлі, а адказу на галоўнае пытанне, хто і навошта арганізоўваў гэтае злачынства, няма дагэтуль. Уже таких не найдешь, как он был. Уже нечего говорить. Уже что был человек, то человек. Вот. И как с женой, и как с родителями, и как с соседями. Уже ничего не скажешь. Когда-то любимым личным оператором президента Лукашенко. За съемки репортажа белорусской границы Дмитрий Завадский отсидел больше месяца в Гродненской тюрьме. Получил 1,5 года условно и год испытательного срока. Лишился аккредитации и в Беларуси практически не работал. А цяпер пераходзім да рубрыкі «Жыццё рэгіёнаў», якую мы робім разам з нашымі калегамі з БГ-медыя. Праехалі амаль 80 кіламетраў, але так і не здолелі дайсці да магілаў сваіх родных. У Сенінскім раёне, што на Віцебшчыне, жыхары скардзяцца, што дарога да сельскіх могілак фактычна знікла. Адзін праезд цалкам зарос баршчэўнікам, другі настолькі разбіты тэхнікаю, што праехаць па ім амаль немагчыма. Мать не смогла попасть на кладбище к родителям, ее дети, соответственно, к бабушке и дедушке, потому что дороги на кладбище нет. Вот она сейчас закончится. Вот эта вот дорога идет на деревню, да, кто-то там еще пытается ездить. А вот здесь вот была дорога на кладбище. За кустами пытались пройти пешком, там борщевик растет. Пройти нельзя, проехать тоже. Пытались найти другую дорогу через поле. Но и там не все сладко. Дорога разбита тракторами полностью. Вот такая красота. Вот как, когда будет дорога? А цяпер віцебскі новы аўтобусны прыпынак, што гарадскія ўлады назвалі прыкладам камфорту і добраўпарадкавання. І ў выніку ён выклікаў зусім іншую рэакцыю. Замест пахвалы дзясяткі крытычных каментароў жыхары сцвярджаюць, выглядае сучасна, але ад дажджу, ветру і сонца такі павільён амаль не абараняе. У інстаграме віцебскага гарвыканкаму паказалі монтаж новага прыпынку і напісалі, што горад робіцца яшчэ больш камфортным і прыгожым. Аднак менавіта гэты допіс стаўся самым абмеркаваным за апошні месяц. У каментарах новы павільён ужо назвалі прыпынкам на 7 ветрах і аэрадынамічнаю трубою, прапанаваўшы чыноўнікам самім пастаяць там падчас дажджу. Іншыя звяртаюць увагу, што новыя прыпынкі зноў ставяць у цэнтры, у той час, як на ўскраінах людзі чакаюць рамонту дарог і нармальнай інфраструктуры.
А ў чэрвені рамонт даху абярнуўся сапраўдным выпрабаваннем для жыхароў шматпавярховіку. Падчас ліўню вада палілася проста ў кватэры верхняга паверху. Пасля відэа ў соцсетках ЖКХ прызнала, затапіла 4 кватэры і паабяцала кампенсацыю. Аднак гаспадыня адной з кватэраў сцвярджае, нават праз 2 сотняў праблема так і не была развязаная. Пошли вторые сутки вот этого вот кошмара. Секут просто все стены. Становится еще хуже. Приехали рабочие, пытаются что-то делать второй день. Не делается ничего. Абсолютно. Пришло ЖКХ, составило акт о залитии и до свидания. Делайте, что хотите. Мы не можем пойти ни на работу, никуда. Вот, рабочие просто просверливают дыры в стенах, и у нас еще хуже начинает течь вода со всех сторон. Вот как так можно жить? Гаспадарства, і на гэтым час паставіць кропку. Дзякуем вам за ўвагу, за ваши каментары, онлайн-трансляцыі. У студыі з вами працавалі Віталь Бабін, Юлія Лабанова. Гаспадарства, дзякуем, да сустрэчы ў наступных эфірах.